Ага, урок засвоіў. Яна не любіць, калі яе перабіваюць. Яшчэ менш ёй падабаецца, калі нехта спрабуе забраць яе ідэі сабе. Так, а ты не такі дурны, як выглядаеш. Такім чынам, ідэальная істота – гэта тое, што ён ствараў, разумееш? Да яго прыходзілі людзі, трэба сказаць ідыёты, і хацелі што-небудзь з сябе прыбраць. Доктар прымаў гэтую непажаданую якасць, а потым таксама браў тое, што пажадае, як аплату. Я думаю, што ён узяў лепшыя якасці, якія былі ў гэтых людзей, самыя лепшыя, і зрабіў ідэальную істоту з таго, што ён абраў. Ён быў тым прыдуркам у артыкуле «Ідэальная істота». Я кіўнуў, потым нахмурыўся. Чаму тады гэтыя істоты ў небе? Стэфані зноў закаціла вочы. Калі б я гэта ведала, мы б не хадзілі і не пацелі, як ідыёты.